На Магілеўшчыну прыйшоў вялікі снег. Яго чакалі. Больш за 2000 тонн пасыпачнай сумесі з праходам непагадзі размеркавана па дарогах вобласці. З 3 гадзін ночы 2 лістапада ідзе апрацоўка трас у паўднёва-заходнім накірунку. Гэта Бабруйск, Асіповічы, Бялынічы і Магілеў. На гэты час завіруха дабралася да ўсходніх межаў вобласці. Завіруха ідзе з цэнтральнай часткі Беларусі на ўсход. Таму, калі на захадзе в области вялікі снег пачаўся яшчэ ўначы, то ва ўсходніх рэгіёнах Магілёўшчыны завіруха прыйшла пазней. Спецтэхніка на дарогах у раёне Мсціслаўля, Крышава, Касцюковічаў пачала працаваць апоўдні. На трасах працуюць каля 70 адзінак спецтэхнікі Магілёў Аўтадора. Па словах супрацоўнікаў прадпрыемства, у выпадку неабходнасці ёсць магчымасць нарасціць колькасць апрацоўчай тэхнікі ўдвая. Патрульная служба дарожнікаў працуе кругласутачна ў рэжыме анлайн. За станам дарог назіраюць 15 відэакамер. Па выніках назірання тэхніка тэрмінова выязджае на слізкія ўчасткі. Спецпасцелі размеркавальныя і ачышчальныя машыны працуюць у рэжымы штатнага рэагавання. Акрамя таго, узмоцнена апрацоўваюць платныя трасы. Леонид Гонин. Татьяна Дмитриева, Александр Тарасов, Новый регион.